Што робіць чалавек з дзяцінства пазбаўлены радзімы? Ён пачынае яе шукаць і знаходзіць і сляды найперш у культуры. Зміцер Бартосік напісаў пра гэта сваю кнігу. Яна называецца «Клініка кітайскага дантысту» і складзеная з падарожжаў аўтара па забытых адрасах культуры. Пра гэта мы раскажам у сённяшняй зоне свабоды. У ёй удзельнічаюць у празкай студыі Сергей Абламейка, а на сувязі разам з намі з Менску аўтар кнігі Зміцер Бартосік і рэдактар Сергей Дубавец. Таксама у сённяшняй праграме. А пытанне ў Менску. Каму варта паставіць помнік у сталіцы Беларусі? Может, Дарья Домрачевой. Василию Быкову? У нас нет памятника ему. Президенту нашему, конечно. Фрагменты падарожжаў Змітра Бартосіка. Як ён знаходзіць свае скарбы. Калі вёска не мае касцёла цікавага ці царквы, але калі мае возера, то ў гэтым возеры абавязкова ляжыць скарб Наполеона. Па-беларуску з Вінцуком-вячоркам. Відэанарысы пра нашу мову як ёсць і як быць павінна. Ці ведаюць жыхары Менску назву галоўнага грыба? Клініка кітайскага дантыста назва не менш дзіўная, чым сама кніга. Дарэчы, яна будзе прэзентавацца 1 кастрычніка о 19:00 у менскай арт-прасторы ОК-16 «Уваход вольны». І абяцае быць найменш зорнай за папярэднюю кнігу Бартосіка быў пана Верабейка Гаварушча, якая сабрала амаль усе беларускай літаратурнай прэмію, у тым ліку найбуйнейшую прэмію імя Гідройця, якая, на жаль, не ўручаецца двойчы. Таму давайце паглядзім, як гэта было летась. Первое место Зміцер Бартосік был у пана Верабейка Гаварушча. Так было летась. Зміцер, я ўсвяркаў такую думку, што вы атрымалі Гідройцу, у прынцыпе, на хвалі папулярнасці непрыдуманай літаратуры, якая пачалася ад уручэння Нобелеўскай прэміі Святлане Алексеевич. Ці нешта вас звязвае з ёю творчасці? З гэтай думкай я абсалютна згодны. Вось, і калі нехта мне пісаў у сацыяльных сетках, што вось не было б у цябе ніякага Гідройца, калі б да гэтага не было б Нобеля у Алексеевич. Ну, напэўна, так яно і ёсць, я, можна сказаць, яе даўжнік. Ці арыентаваўся я на яе? Не. Я не арыентаваўся. Все ж таки, хоць і падобна тое, чым мы займаемся, але гэта все ж таки розныя рэчы. Яна, напэўна, больш глыбей капае, яна больш праводзіць часу са сваімі суразмоўцамі. У мяне іншы фармат. Можна сказаць, ён лягчэйшы ці што. У мяне фармат 12-хвіліннай перадачы, а не кнігі. Вось што. І як мне пасля адзін літаратар патлумачыў, што калі паасобна іх разглядаць, гэтыя гісторыі, сапраўды гэта выглядае амаль як вось перадачы. Але калі карціна складаецца разам і калі чытаць ад пачатку да канца, то тады адбываецца, от нешта з табой адбываецца. Гэтая кніга проста б'е па мазгах. Дзякуй, Зміцер, дзякуй. Вось. Зараз пытанне да Сергея Абламейкі ў студыі ў Празе. Вы, як пісьменнік і гісторык, як вы можете патлумачыць узвышэнне гэтай дакументальнай літаратуры? Бо мне так здаўна павялося, што, ў прынцыпе, яе не адносяць да высокіх жанраў. Ну, я б сказаў так, што я б не ставіў такую апазіцыю. Высокія жанры, нізкія. Мне здаецца, што в апошні час беларуская культура перажывае змену пакаленняў і выходзіць з таго стрэсу, які яна атрымала за апошнія 20 гадоў, калі былі разбураныя традыцыйныя часопісы, выдавецтвы, традыцыйныя структуры, якія існавалі ў 80-е, пачатку 90-х гадоў. І тое, што зараз адбываецца, гэта, на маю думку, аздараўленне беларускай культуры і беларускай літаратуры. Таму што калі мы паглядзім у гісторыю, то тое, што мы сёння называем непрыдуманая літаратура, дакументальная літаратура, эсеістыка, публіцыстыка, мемуарыстыка, біяграфіі творчых людзей, все гэта існавала здаўна. Я бы пачаў
караценькі аднахвілінны экскурс першага стагоддзя нашай эры, калі старажытнагрэцкі філосаф і пісьменнік Плютарх напісаў 44 біяграфіі славутых рымлянаў і грэкаў. Або глядзіце, Джорджа Вазарі ў 16 стагоддзі, італьянскі мастак і архітэктар, напісаў больш за 150 біяграфій славутых дзеячоў Рэнесансу. Так што, калі мы паглядзім, што ў 20 стагоддзі мемуары Черчилля ў 53 годзе атрымалі Нобелеўскую прэмію, паглядзім на ролю Адамовіча «Брыля і калесніка» кнігі, «Я з вогненнай вёскі», тэксты Алексіевіч, ды паглядзіце в Амерыцы біёграф Освальда Норман Мейлер або беларускі біёграф Освальда Александр Лукашук. Іх кніжкі не ляжаць на паліцах. Біяграфіі Освальда няма, якую напісалі яны. Так што цяпер адбываецца такое аздараўленне, і гэты жанр, я б сказаў, займае сваё належнае месца ў нашай літаратуры і культуры. Дзякуй. Зараз яшчэ раз звернемся ў Менск да Сергея Дубаўца, рэдактара кнігі Змітра Бартосіка. Спадар Сергей, а вось як вы думаеце, ці не адбудзецца так, што хутка, ў прынцыпе, нават і падручнікі будуць ставіць у поравень з мастацкай прозай? Ну, я думаю, чаму бы не, але тут у чым справа. Мяняецца сам погляд на феномен мастацкасці. Тое, што мы традыцыйна лічылі мастацкай літаратурай, ну, да прыкладу, кніга Якуба Коласа «На ростанях». Ад таго, што там Александр Уласаў названы Уласюком, гэта кніга не робіцца нейкай фантазіяй. Там мы ведаем, што дакументальна апісаныя факты. Это абсалютна дакументальная кніга. З іншага боку, павінна узнікаць нейкі момант магіі, ці што, вот то, што Зміцер кажа, кніга б'е па галаве. Это калі ўзнікае тое, што мы не можам растлумачыць, это, ну, як вот, да прыкладу, я называю гэта абертонам, это калі спяваюць два галасы, а ты выразна чуеш трэці голас. З'яўляецца штосьці незвычайнае, тое, што і не вытлумачальнае, але тое, што вельмі моцна на нас уздзейнічае. Неважна, як гэта называецца. Давайте зараз якраз-таки паглядзім тут відэазамалёўку пра тое, як Зміцер Бартосік шукае герояў сваіх, таксама тыя мясціны, пра якія варта распавесці, а пазней вяртаемся да нашай размовы. Мінчане і госці сталіцы. Ці шмат у Мінску гасцей сталіцы? Я маю на ўвазе замежных гасцей сталіцы. Досыць много, і апошнім часам іх больш станавілася. Нават мне давялося выкарыстаць свае там не вельмі высокія веды нямецкай мовы адной. Чым мне пасадзілі пасажыра, ён не бельмес, не гугу. English, а я no English. Я тады кажу, sprechen Sie Deutsch? Ja, natürlich, das ist Muttersprache. Ну і мой кепскі Deutsch дапамог нам дагаворыцца з чалавекам, а ён з Вены сам, яго маці аўстрыячка, тата турак. Я яго давёз там, куды яму трэба было, і мы неяк нават паразмаўлялі. Ну, безумоўна, больш за ўсё у нас усходніх гасцей. Паўднёвых? Паўднёвых усход. Туркі, там арабскія эміраты таксама. Людзі прыязджаюць паглядзець. Я так разумею, іх, напэўна, сюды цягне архітэктура верхняга горада, так? Альбо нацыянальная бібліятэка. Ну, а што яшчэ іх можа цікавіць у сталіцы? Я нават дадумацца не магу. Не цяжка здагадацца. Беларусь усё-такі гэта краіна, дзе, дзякуй Богу, лічыцца самая, напэўна, прыгажэйшая дзяўчаты ў свеце. Зміцер, зараз да вас, ну, да дзяўчат пазней, можа. Спачатку хацеў запытацца пра поспех вашых кніг, таксама сярод дзяўчат. Яны ў Беларусі больш папулярныя, чым кнігі з таго самага жанру, бо, у прынцыпе, шмат выдаецца ў Беларусі дакументальных нейкіх кніг, мемуараў, краязнаўчай літаратуры, але вашыя кнігі ўсё-такі займаюць нейкае асаблівае месца. Як вы самі гэта можаце патлумачыць? Нейкай вось асаблівай любоўю ці нейкім асаблівым падыходай, формай? Я не ведаю. Вот шчыра, кладзячы руку на сэрца, я не ведаю. Я не магу
влезть у голову читача. Вось. Сергей Абламейка, можа, вы адкажце на гэтае пытанне? Я разумею, у прынцыпе, Змітру, магчыма, трохі няёмка гаварыць, бо ён толькі піша, а ўжо рэшта займаюцца іншыя людзі. Вы, як чытач таксама гэтай кнігі, якая тут побач ляжыць, як бы вы маглі адказаць на гэтае пытанне? Ну, что тычыцца поспеху кніг Змітра Бартосіка, то мне ясна, што у аснове ўсяго быў поспех сярод творчай інтэлектуальнай эліты, которая найперш чытае і, конечно, абмяркоўвае гэта. Тэксты Змітра былі на сайце Радыё Свабода. Вось, яны абмяркоўваліся паміж тымі, хто іх чытаў, і на пачатку гэта акцэптацыя творчай элітай, поспех там, а людзі, так сказаць, пасля падцягваюцца. І гэта вельмі важна, тое, што адбылося якраз з той папярэдняй кніжкай Змітра, і я вельмі спадзяюся, што тое самае будзе і з гэтай кніжкай, таму што яна мае сваю атмасферу і свой такой эмацыйны свет. Вы таксама гісторыкі напісалі манаграфію пра Менскі, у кнізе таксама Змітра Бартосіка пра Менскі адрасы ўзгадваюцца. І вось я хочу яшчэ пытанне пра жанры, паколькі якраз ёсць навуковая гісторыя і вусная. На вашу думку, ці некалі яны могуць зліцца? Ну, калі гаварыць пра тое, што называецца oral history або вусная гісторыя, то гэты жанр існуе толькі з сярэдзіны 20-го стагоддзя. Яго заснаваў Джозеф Фердинанд Гулт, амерыканскі журналіст. Заўважце, вусная гісторыя, а заснаваў журналіст, фактычна пісьменнік. Вось. Калі браць чыстую навуку гістарычную, то ў яе ёсць некалькі розных метадаў даследавання. Вусная гісторыя адзін з іх, новы, дадатковы. У гістарычнай навуцы таксама існуе 4 асноўныя крыніцы гістарычныя. Это дакументы, друк, эпісталярый і мемуарная літаратура. Гэта 5-й дадатковая крыніца гістарычных ведаў. Перабольшваць яе не трэба. Памяць людская ненадзейная рэч, але яна дае якраз атмасферу. Зразумець, адчуць атмасферу таго. Таму гэта вельмі памагае. Яны ўжо зліліся фактычна. Дзякуй. Зараз яшчэ звернемся ў Менск да Сергея Дубаўца, якога перабіў папярэдняй дыскусіі. Зараз у вас будзе час адказаць, але ж на іншае пытанне. Вось працягваючы пра тое, што казаў Сергей, пра факты і пра ўспаміны. Я вас нядаўна пабачыў пад артыкулам, дарэчы, Змітра Бартосіка пра лінію Сталіна, каментар маладога гісторыка, які пісаў, што ж такі была гэтая лінія, хаця людзі ўзгадваюць нешта зусім іншае. Што вось рабіць у такіх выпадках, каму верыць? Як рэдактар кнігі, парайце нам. Ну, як бы верыў людзям, таму што гэта яны не зацікаўлены бок. У гісторыка заўсёды так ці інакш ёсць нейкая візія агульнай карціны гісторыі, і ён спакушаны падганяць пад яе нейкія моманты, падцягваць дзе-небудзь, дзе стаяў адзін дот, значыць, вот і сядзела 6 салдат. Так будзем ужо это лічыць лініяй абароны. А это калі трэба сказаць лінія абароны. Журналіст, якому праціўна само это згадванне сталіншчыны і ўсяго астатняе, ён будзе настойваць, што это толькі адзін дот быў і разбегліся. Зусім іншая карціна паўстала. Не было ніякай лініі Сталіна. І от калі едзе той жа Бартосік у вёску і апытвае ў гэтай вёсцы там 6, 7, 8 чалавек, якія памятаюць той час, і у якіх з вёскі вот такая панарама на эту лінію Сталіна, якая сёння, это значыць, яны ўсё бачылі, што там адбывалася. Это голае месца, пустое, і ўсё відаць. І калі яны расказваюць, што так, быў дот, і сядзела там пару салдат, якія тут жа ўцяклі, калі немцы з'явіліся. І зразумела, я буду верыць этому чалавеку, ён не зацікаўлены ні ў чым, ён нічога не хоча нікому даказаць. Он просто тут жыве, і ён кажа тое, што ён бачыў, і ўсё. А мы таксама запыталіся у людзей у Менску, помнік каму або чаму яны б хацелі, каб ён узнік у беларускай сталіцы. Давайте паглядзім і вяртаемся ў студыю. Чем ставить памятники, лучше поставить скорее обелиски. То есть те, которые отдадут дань тем, кто умер во Второй мировой, например. Потому что памятники, у нас не было настолько выдающихся личностей.
чтобы им возводить какие-то постаменты. Может, Дарья Домричевой. Очень хорошо она представляет нашу страну уже несколько лет на различных олимпийских играх и так далее. Я лічу, што патрэбна паставіць помнік Яну Шышоту, таму што ён пісаў вельмі много кніг пра беларусаў і сіяў істокаў беларусаведзення. Василию Быкову? У нас нет памятника ему. Вот ему надо. Какому-нибудь известному ученому, например, того же Стивену Хокингу. Он не белорус, но я считаю, что это мировой ученый, не только иностранный. То есть прямо в Минску ему поставить помник? Да, почему бы нет? Давиду Городенскому. Чому розтлумачите? Бо я із Гродно. Бо в Гродно поставили такие, неказистый помник, что хоть где-то надо нормальный памятник поставить. Память, допустим, учителей наших, то есть, кто воспитывает детей. Кстати, то есть, как им, тяжело дается, все-таки тяжелая работа, не всегда, может быть, достойно оплачивается, но вот можно хотя бы так отблагодарить. Президенту нашему, конечно. А чему? Потому что он порядок наводит постоянно, следит. Никто не знает, что было бы, если бы его не было бы. Может, было бы хуже. Мне кажется, что на 100%, что было бы хуже намного. Так адказвалі на менскіх вуліцах. А пытанне, Зміцер, да вас вельмі кароткае. Адказ павінен быць або адно слова, або два. Каму вы помнік паставілі бы Менску? Кастусю Каліновскаму. І другое пытанне. З якога адрасу пачаўся ваш пошук забытых адрасоў беларускай культуры і які з іх, у прынцыпе, запомніўся вам найбольш? Пачалося гэта ўсё у 99-м годзе, можна сказаць, выпадкова. Я краем вуха чуў, што у вёсцы Мігаўка жыў рэдактар нашай Нівы Власаў. І некалькі разоў я прыязджаў каля гэтага указальніка, і вось аднойчы я вырашыў збочыць, невядома, не спадзяючыся нешта знайсці. Хаця бы паглядзець, можа, засталіся якія рэшткі ад ягонага дома. Прычым, чаму я не спадзяваўся? Потому что это все было 100, 200, карацей, это было так давно, это было 1000 гадоў назад. І там я сустрэў суразмоўцу, які выдатна памятаў Власава, які ведаў усялякія гісторыі, показкі, анекдоты з ім звязаныя, які ён мне вельмі жывапісна распавёў. І весь краявід для мяне абсалютна змяніўся. Тое, што было 1000 гадоў назад, стала учора. Таму што я праз адзін рукапоціск, я пазнаёміўся з Уласавым, атрымліваецца. Гэта мяне падзвігла на далейшыя пошукі. Зміцер, мы еще вернемся до пошукаў. А я хотел бы зараз пытаться у Сергея Бламейкі, адкрыў цэлы пласт гісторыі гэтым самым Зміцер Бартосік, але ці можна лічыць, што кожны з гэтых адрасоў, прынамсі нейкая частка пра таго самага Уласава, яны ўжо не забыты. Што гэта значыць, і што з імі можна рабіць далей? Я падказаў так двума пунктамі. Па-першае, любая кніжка, якая напісана, это ўжо мае сэнс. Напісаная застаецца, як у нас мы кажам. Калі нават 5 чалавек яе прачыталі, або калі б яна ўразіла 5 чалавек і закранула, гэтага ўжо было б дастаткова. Па-другое, тое, што зрабіў Зміцер, гэта нейкі ўспамін, памяць, гісторыя. А што такое культура, калі мы задумаемся? Культура – гэта якраз памяць, успамін, пераемнасць і алюзія. Такім чынам, гэта цагліна чарговая у будынак гэтай культуры, разумееце? Любы, хто прачытае, можа туды паехаць. Можна рабіць дакументальныя фільмы на гэтай падставе. І гэта проста мае сэнс як жывое развіццё культуры і адукацыя людзей. Плюс тое, пра што мы гаворым, вусная гісторыя, яна дае атмасферу адчування таго часу і тых людзей. Нават калі это апокрыфы.
памяць людская ненадзейная, але атмасферу яна перадае, таму гэта вельмі важна і гэта і ёсць мастацкая каштоўнасць. Дзякуй. Сергей Дубавец, зараз вам пытанне. Вось, а якая сувязь, на вашу думку, паміж папярэдняй кнігай быў пана Верабейка Гаварушча і новай «Клініка кітайскага дантыста», магчыма, таксама з наступнай кнігай. Як вы вось бачыце гэты працэс адначасова і збоку, і знутры? Я бачу, што для мяне павінен тое, пра што я казаў, узнікнуць гэты момант магіі, гэты абертон, каб я адчуў, як рэдактар, што кніга ёсць. У мяне з гэтай клінікай кітайскага дантыста была такая забаўная сітуацыя. Мы шукалі фото на вокладку, і я ўспомніў, што ў 1981 годзе у Вільні я фатаграфаваў на могілках Росы, фатаграфаваў скульптурку такога анёлка, у якога абсыпалася крыло адно і тырчала арматура. На вельмі кранальны такі здымак, які кажа і пра мінуўшчыну, і пра нашу пра забыццё шмат чаго важнага. І от мне страшна захацелася гэтага анёлка на вокладку. Я перакапаў усе свае там архівы, знайшоў толькі здымак, які я сам гэтага анёлка здымаю, а самога анёлка не знайшоў. І дай, думаю, залез я ў такі рэсурс амерыканскі Shutterstock, дзе ў інтэрнэце выкладзены мільёны всякіх здымкаў. Я напісаў «Старыя могілкі ў пошуку анёл». І бац, мне вылазіць гэты самы віленскі анёлак, больш ніякіх, з усяго свету. А менавіта гэты самы анёлак, які мне быў трэба, і я з радасцю мы паставілі яго на вокладку. Вот тут узнік вот гэты момант нейкай магіі, сувязі. То, што я здымаў там 30 гадоў назад, то, што ў мяне это засталося ў памяці. Тое самае было з папярэдняй кнігай, тое здарылася з гэтай кнігай, я думаю, здарыцца і з наступнай. Калі быў у пана Верабейка Гаварушчы, это была кніга па сутнасці пра гісторыю, гэтая кніга гэта пра культуру. Наступная кніга, вот мы з Метром раіліся, хутчэй за ўсё яна будзе пра чалавека. Это будзе такая боская камедыя сучаснай Беларусі пра чалавечыя страсці. З аднога боку чалавек кідае ўсё ў горадзе, едзе ў вёску гадаваць беларускую пароду коней. З іншага боку такая страшная гісторыя, калі чалавек абсалютна цвярозы, вернік у здаровым розуме, свядома застрэльвае міліцыянта, абаронячы сваё права там жыць, развіваць гаспадарку. Вот такія абсалютна розныя страсці, жарсці. Паспрабаваць такіх таксама Зміцер напрывозіў з падарожжаў шмат, вот сабраць іх у эту боскую камедыю, і яна могла завяршыць трылогію. Але это толькі пакуль фантазія. Ну, пакуль Зміцер думае і будзе пісаць кнігу пра людзей, мы хочам зараз паказаць відэа пра людзей, з якімі Зміцер размаўляе, пра тое, як удаецца яму разгаварыць герою сваіх кніг і як ён знаходзіць у іх тыя гісторыі, якімі мы пазней захапляемся. Непадалёк ад лагоў мы спыніліся на беразе маляўнічага возера, да якога летам 42-го году нямецкія вадалазы праяўлялі асаблівую цікавасць. В Лепелях по дороге много озер, так вот им только вот это надо было, они, значит, ну немцы же интересовались, приезжали и это самое, у флангах этих болтались. Один день, ну, наблюдали эти партизаны, оттуда, значит, второй день обратно приехали, они тогда с пулемета стекановали. Ті забили кого, ті не забили, но они утекли. И Булицовская партизанская зона в осени 42-го года стала. Они только с боями сюда уворовывались и отходили. А чего тут немцы-то шукали? Ну так вот именно, это наполеоновская. Это. Немцы шукали наполеоновские скарбы. Яны наслухалися мясцовых людей. Те у них свои были некие известные. Ну, я думаю, что я еще в 40-м году Францию заняли, где-то в архивах нашли.
Калі вёска не мае касцёла цікавага ці царквы, але калі мае возера, то ў гэтым возеры абавязкова ляжыць скарб Наполеона. Вот. Я уже не кажу про палову касцёлаў, якія б Наполеон хацеў пакласці сабе на далонь і перанесці ў Парыж. Паслухаеш, ён бы палову беларускіх касцёлаў бы Парыж бы заставіў імі. Прычым да Наполеона ніякай адмоўнай канатацыі, афарбоўкі у беларускага народу няма. Беларусы, по-моему, большыя банапартісты, чым самі французы. Зміцер, вам апошняе пытанне. Вы казалі на пачатку, што вашае падарожжа – гэта пошук радзімы. Вы шукаеце радзіму як бы ў Беларусі, таксама ў Расіі, дзе вы нарадзіліся. Чым адрозніваецца беларуская радзіма ад расійскай? Ці знаходзіце вы яе там і там? Я над гэтым пытаннем да гэтае пары думаю, што такое радзіма. Вось. Таму што я-то нарадзіўся ў Расіі, але пачаў сябе памятаць ужо ва ўсходнім Казахстане. Гарады мяняліся пастаянна. У мяне не было свайго двара, сваёй вуліцы, так? Сваёй ваколіцы, сваёй дарогі да школы, дзе ты кожны каменьчык ведаеш. Я всего гэтага пазбаўлены і вот з гэтай ностальгіі. У мяне быў дом Хрущёўка ва Усть-Каменагорску, Хрущёўка ў горадзе Воронежы, дзе жыла адна бабуля, і Хрущёўка ў горадзе Горкім у сённяшнім Ніжнім Новгарадзе, дзе жыла яшчэ адна бабуля, дзе я часам выязджаў. Вось 3 хрущёўкі. Адна чырвонага колеру, другая жоўтая, трэцяя шэрая. Вось моя радзіма – гэта хрущёўка па розных гарадах Савецкага Саюза. Вось. А пачуццё радзімы, напэўна, я не ведаю, можа, гэта не пачуццё радзімы. Я адчуў, калі пакрыўдзіўся за свайго аднакласніка 1 верасня 1980 года. Калі мой аднакласнік, які прыйшоў у новы клас, прыехаўшы з вёскі, пачаў гаварыць па-беларуску, і ўвесь клас пачаў з яго гучна іржаць. Вось. Мне стало незразумела, што адбываецца, і мне стало за яго вельмі крыўдна. Так што, можа вось тут я і адчуў гэтае... З гэтай крыўды і нарадзіўся той надлом. Падарожжа Змітра Бартосіка працягваецца. Неўзабаве яно зробіць кароткі прыпынак у Менску у арт-прасторы ОК-16. Гэта адбудзецца 1 кастрычніка ў панядзелак, а 19 гадзіне ўваход вольны. Там адбудзецца прэзентацыя кнігі Змітра Бартосіка «Клініка кітайскага дантыста». Такі быў кантэкст падзеяў, пра якія мы разам з Сергеем Абламейкам, а ў Менску разам з Змітром Бартосікам і Сергеем Дубаўцом думалі, спрачаліся і шукалі адказы разам. Па-беларуску з Вінцуком вячоркам гэта новая рубрыка нашай перадачы. Відэанарысы пра нашу мову ў дзяржаве і грамадстве, пра у краме і ў тэлефоне, у душы і на вуснах суайчыннікаў, як ёсць і як быць павінна. Ці ведаюць жыхары Менску назву галоўнага грыба? Димон, это лисица или боровик? Не знаю. Боровик, скорее всего. Чалавек, які мог зблытаць баравік і лісіцу, сярод нашых апытаных трапіўся адзін. Але, пагадзіцеся, ён годна выйшаў з выпрабавання. А чаму ён успомніў менавіта слова «баравік»? Мои предки его так называют. Бабушка, дедушка, поэтому я с ними проще так общаться насчет грибов. Назвы грыбоў – адна з тых рэдкіх лексычных групаў, якія чалавек нават сёння засвойвае не ў школе, ці, скажам, з расійскіх тэлевізійных серыялаў пра мянтоў, а ад бабулі, ад матулі, разам з ведамі пра добрыя і неядомыя грыбы. Усе іншыя нават дзівіліся нашаму простаму пытанню. Ну, гэта пазнаю, гэта б я ўзяла. Ну, баравік, мабыць. Баравік. Беларуская літаратурная назва гэтага грыба менавіта баравік. Але чуем і падвойныя адказы. Ну, баравік или белый гриб? Боровик. Белый гриб называется. Похож на белый боровик.
Цікава, звычайна ж людзі не называюць синонімамі адзін і той жа прадмет ці з'яву. Таму удакладняем. Як будзе па-беларуску, як на рускай мове? Можаце вы адрозніць? По-белоруску боровик, а по-русски белый гриб. Наверное, так. Белый гриб обычно по-русски называют, а по-белорусски боровик. Сапраўды. Ёсць выдатная кніга «Грыбы і грыбная кулінарыя» мовазнаўцы Івана Яшкіна і біёляга Галіны Сяржанінай. На жаль, іх ужо няма сярод нас. Аўтары сабралі звесткі пра 250 відаў беларускіх грыбоў і падалі 2000 з паловай іхных назваў. У першую чаргу беларускіх народных найменняў. Некаторыя паказалі на мапах. Ясна, што на беларускім абшары кожны грыб мае па некалькі найменняў, але ў літаратурную мову ўсё ж такі трапляе найбольш пашыранае. Вось на гэтай мапе зялёны кружок баравіка запаўняе значную частку менавіта беларускай этнамоўнай тэрыторыі. Я сама з Магілёва. І там гэты грыб як называецца? Белы. Боровик. А вы з якой мясцовасці паходзіце? Витебская область. І там як называли? Боровик, так называли. Адкуль ваша бабуля і дзядуля? С Лоевской района, Гомельской области. І там кажуць на гэты грыб? Боровик, да. А вот у вашай мясцовасці вы адкуль паходзіце? Як называли грыб? Ставы, Витебская область. Оттуда подхожу, там. Может быть, ведаеце, як яшчэ гэты грыб называюць у Беларусі? Там некалькі ёсць назваў. Не знаю. Боровик знаю и все. С детства называли боровик. А на прасторы расейскай мовы для таго самага віду пануе назва белый гриб. На мапе гэта чырвоны квадрат. Ёсць на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі і баравік. У першую чаргу тут, побач, у Пскоўскай і Смаленскай абласцях, ну яшчэ таксама ў Ярослаўскай. Таму у расійскай літаратурнай мове слова «баравік» лічыцца абласным, як бы другарадным. Так, словы «баравік» і «белый гриб» даволі выразна адрозніваюць беларускую і расейскую літаратурныя мовы. У нас жа можна пачуць прыгожую метафору пра дзетак. Яны ў цябе як баравічкі крамяныя. Белыя грыбочкі не скажаш, не прынята так. У беларускіх гаворках можна сустрэць назву «белы грыб», але мала дзе, яна даволі рэдкая. І нехта з нашых апытаных, несумненна двумоўных, так і не змог прыпомніць нейкай іншай назвы паралельнай баравіку. Ці ведаеце вы, як баравік, вось як гэта будзе на рускай мове? Так и будем, мабыть, боровик. А как по-русски? Не знаю, девушка. А откуль вы вот родом с Беларуси? Я сама родом с Гомельской области. И там называют як боровик? Боровик. Відаць, не патрапілі ў сіло нашай журналісцкай каманды выхадцы з беларускага Палесся. Інакш мы пачулі б яшчэ назвы «шчыры грыб», «добры», «праўдзівы», «справядлівы грыб». А у некаторых беларускіх і украінскіх гаворках караля грыбоў называюць проста грыб. Мой бацька рос на хутарах мерлінскіх, на ніжнім пагарынні, сярод прыроднага каралеўства, пазней знішчанага савецкім авіяпалігонам. Там было гэтулькі грыбоў, што пераборлівыя палешукі нават грэбавалі менш пажыўнымі з іх. Мой бацька называў баравік проста грыб, а ўсе іншыя грыбы, ну акрамя, можа, краснагаловіка і бабкі, у яго былі маргінальныя жаб'юкі. А на развітанне крыху супастаўленняў расейскіх і беларускіх назваў грыбоў, міконімаў. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі, пісаў вялікі Багушевіч, а вы глядзіце па-беларуску з Вінцуком. Вячоркам праз тыдзень новы выпуск рубрыкі.